белорусы лепей за расейцаў. Россия великая краіна, гэта вось імперыя. О, гэта не Слава Камісаренко. О, гэта не Ваня Усович. Дайте, блин, выступить. Послухайте мои жарты. Ваши меркаванні нахуй никому не здаліся. Вітаю, сябры, мяне зовут Наста Роуда, вы на канале ТОК. І сёння мы з вами размаўляем з вядомым комікам Ідракам Мірзалізадэ. Ідрак, вітаю. Ці можа існаваць гумар у дыктатуры? Творчасць увогуле ў дыктатуры так будзе складана існаваць. Цікава будзе мала. Але ўсё роўна будзе штосьці цікавае нарадзіцца ў дыктатуры таксама. Як ты думаеш, чаму ў Беларусі за 30 гадоў не з'явілася нейкай моцнай школы гумарыстычнай сваёй? У Беларусі? Тут таксама і ў беларусах праблема на самой справе. Напрыклад, я толькі нядаўна зразумеў такую штуку, што я з'ехаў калі з Беларусі, напрыклад, я як займаўся творчасцю, я знайшоў аднадумцаў у творчасці, з якімі разам працаваў. Рабілі праекты разам, зрабілі клуб разам, мы стендап-клуб зрабілі разам, мы зрабілі шмат праектаў разам. У Беларусі ніхто нават не аб'яднаўся. Усё там, кожны сам па сабе штосьці, а сам па сабе, менавіта ў гумары, каб гумарыстычную адзінку зрабіць, там скетч, напрыклад, да? Здымаць скетчы. Трэба каманда. Трэба каманда, ты павінен з кемсьці гэта разважаць пра гэта, размаўляць пра гэта, прыкалвацца, там, штосьці прыдумваць. А кожны сам па сабе. Ніхто так і не аб'яднаўся. Чаму дыктатары баяцца комікаў? Тут і цябе з Расіі выгналі? Гэта не мяне менавіта баяцца. Я быў толькі такім чалавечкам для прапаганды. Вельмі камфортным. Разумееш, у людзей заўсёды ёсць да іншасці цікавасць такая негатыўная. Таму што шмат людзей, якія там штосьці дрэннае адчуваюць ад каўказцаў, яшчэ там ад нейкіх там ад людзей з Цэнтральнай Азіі. І ім толькі скажы, што вось нейкі там чучмек штосьці дрэннае зрабіў, і ён такі, мы не згодны, чаму ён такое робіць. І таму для прапаганды я быў такім вельмі камфортным варыянтам, как паказаць на мяне, сказаць, вось, паглядзіце, што ён робіць, што ён кажа. Вас гэта не злуе, ён такі, нас гэта злуе, дзякуй, што паказалі. Будзем зараз пра гэта думаць. У нас жа няма праблемаў іншых. Таму гэта нельга сказаць, што мяне баяліся ўлады, мяне не баяліся ўлады. Я не толькі пра цябе, я агулам, таму што відавочна, што Лукашенко страшна раздражнялі вось гэтай жарты пра Чыкчырыка, Слава Камісаренко персанальна. Тут іншая справа. Калі пра Славу мы кажам і Лукашенко, тут іншая справа, таму што там узровень іншы. Я-то, ты разумееш, што у мяне не сітуацыя была, дзе мяне баяліся. У мяне сітуацыя была проста звычайная такая, дзе як для прапаганды выкарыстоўвалі мяне. А у Славы, так, узровень медыйнасці Славы, гэта адзін з самых вялікіх, увогуле артыстаў у рускамоўнай прасторы. І калі такі чалавек заўсёды смяецца над табой, ён злуецца, ён там баіцца, яму не падабаецца, гэта зразумела, так. А як ты думаеш, гэта сапраўды можа мяняць мысленне людзей? Калі са сцэны так высмейваць? 100%, таму што калі ты бачыш, што з чалавека, які там прэзідэнт і такі буйны, з яго смяюцца, гэта выклікае некае у сябе адчуванне таксама, што таксама могу смяяцца з яго. Цябе пазбавілі ў Расіі ВНЖ на 14 гадоў? Не, пазбавілі назаўсёды ВНЖ. І на 14 гадоў забаранілі вяртацца ў Расію? Так. Ты плануеш прыехаць туды ў 36-м годзе? У 35-м годзе я вяртаюся туды з канцэртам, абавязкова купляць квіткі, анонс будзе часам. А сапраўды тебе было цікава з'ездзіць, паглядзець? Так, для мяне няма. Заўтра скажуць, што можна, заўтра добра не, але калі скажуць, што можна, мне цікава будзе, чаму не. А як змянілася Беларусь за той час, што ты не жыў там? Зыбіцкая з'явілася. У Мінску. Пасля пясочніцы. Нейкія месцы, дзе гуляюць людзі, з'явіліся, якіх не было. А што ў 20-м ты адзначаў для сябе? Што ты прыязджаў у Беларусь тады? Як краіна змянілася за гэты час? Людзі? Вось людзі для мяне ў Беларусі не мяняліся. Зразумела, што палітычная самасвядомасць з'явілася. Гэта зразумела.
больше я б не сказаў, што там. Ну і вось гэта за конт вось таго, што адбылося, вось што, за што, мне здаецца, мы павінны дзякаваць 2020 году, тое, што вось гэтая аб'яднанасць з'явілася ў беларусаў, гэта 100%. То бок беларусы адзін аднаго падтрымліваюць за мяжой, я гэта адчуваю нават на сябе. Ну, то бок я у гэтым плане я свой. І мне вельмі прыемна гэта. Я за гэта удзячны ўсім, хто ў тым ліку ходзіць на канцэрты і так далей. І вось гэтага не было. А адчування аб'яднанасці, мне здаецца, не было раней. Калі ты пачаў цікавіцца палітыкай? Да заўсёды. Я ўсё жыццё гляджу навіны. Хадзіў на пратэсты ў 90-е, 2000-е? У 90-е я быў маленькі. Ну, я хадзіў на гэтыя, ведаеш, дзе хлопалі. Хлопкавыя сяроды, як сказаць, 11-м, так. Нават моя выкладчыца там была, там настаўніца ў універсітэце. І было цікава. Калі ты памятаеш, там быў такі момант, калі одну сераду там зрабілі, нібы яны рэпетыцыю на плошчы робяць, рэпетыцыю нейкага свята, якого не было. І там колькі там людзей, БРСМ, там штосьці. І мы стаялі, так вось яны перагарадзілі, людзі не могуць ісці. І я сябру кажу, давай праз палац прафсаюзаў пойдзем. І вось так прайшлі, і я прайшоў, і там ўсё ж можна было зрабіць, як ты кажаш, крыху смеласці. І мы там просто звычайна прайшлі, то бок гэта можна было зрабіць. Але ніхто не ішоў? Не, усе ведаеш, як гэты малюнак, дзе стада стаіць, і вось тут перагародка, а тут можна прайсці, і яна перад перагародкай стаіць. Ты хадзіў на ўсе пратэсты ў Расіі, і на беларускіх таксама быў. Вось можаш патлумачыць, чаму важна быць часткай гэтых падзей? Таму што часта можна пачуць думку, што што можна змяніць з цягам памахаўшы? Не так скажу. Важна адчуваць сябе часткай чагосьці. У Расіі я не адчуваў сябе часткай гэтага, там, можна сказаць, пратэсту. Мне было цікава паглядзець. Мне было цікава падтрымаць. А у Беларусі я менавіта адчуваў часткай. Беларусы ўсе сябе адчувалі часткай Беларусі менавіта. І вось тут іншае там. Чаму варта адчуваць сябе? Тут я не ведаю, ці варта гэта. Просто ты ведаеш, што ты не адзін, ты ведаеш, што вы ўсе жадаеце толькі добра краіне, там, сябе, сябрам. Хочацца быць разам. Хочацца разам штосьці змяніць. Штосьці атрымліваецца, штосьці не атрымліваецца. Але вось гэтае пачуццё аб'яднанасці вось захавалася, гэта значыць, што не дарма. А расійскія і беларускія пратэсты, яны пра адно і тое ж? Пра розныя. Расійскія пратэсты не аб'ядноўваюць усіх. За што там людзі выходзілі? Таксама, каб змяніць штосьці. Але кожны нібы па-свойму разумеў, за што. Кожны нібы па-свойму. І, напрыклад, у Беларусі зразумела было, што ўсе за адно. Усе за добро, усе за тое, каб Беларусь квітнела. А там нібы за адно, але не адчувалася, што ўсе за адно. Хтосьці паглядзець, хтосьці там за Навальнага, хтосьці там за свабоду, хтосьці проста прыйшоў. Як ты ставішся раней да Лукашэнкі? У мяне не было ніколі стаўлення да... у мяне было разуменне, мне здаецца, там я маю на ўвазе ўжо сталы ўзрост, там, калі я ў універсітэце вучыўся, там штосьці я ўжо там даведаўся пра розныя справы і гэтак далей. Але, зноў жа, не мая... я не займаўся гэтым актыўна. Чаму ў 20-м ты вырашыў, што хочаш? Я нічога не хачу. У 20-м я вырашыў быць з сябрамі. І ўсё. Я ведаю, што мае сябры ёсць. І яны ў небяспецы. Я падумаў, буду разам з імі ў небяспецы. Так хацелася. Падтрымаць іх пазіцыю, не сваю? Не ў пазіцыі справа. Быць разам. Быць разам. Гэта тое, што я хацеў. А новую Беларусь не хацеў? Так гэта і ёсць. Быць разам і ёсць. Быць часткай гэтай новай Беларусі. А як ты ставішся да Ціханаўскай? З павагай, з гонарам. І вось я магу сказаць, што
з часам ты глядзіш на чалавека, і ты, ну, для мяне гэта як прыклад. Ну, я ведаю, што шмат крытыкі ёсць, таму што ўсе чакаюць ад любога палітыка, ад любога буйнае імя ёсць у чалавека, і ўсё. Ён павінен усе вашыя справы і праблемы вырашыць. А я гляджу на гэта так. Чалавек узяў на сябе адказнасць. Першае. Другое, стаў сімвалам. Узяў далей адказнасць, развіваў гэтую адказнасць. Далей пачаў чалавек размаўляць на ангельскай мове з прадстаўнікамі іншых дыпмісій, іншых краін. І спачатку усе смяяліся, паглядзіце, як. А я зараз чую, гэта, ну, цудоўная ангельская мова ў яе. Яна цудоўна размаўляе на ангельскай мове. А каб да гэтага прыйсці, яна ну, ты разумееш, што гэта такое прайсці праз такой вал крытыкі. І яна не падрыхтавана да гэтага чалавек быў. І яна гэта прайшла ўсё. Вельмі моцны чалавек. І на беларускай мове. Все кажуць, ты беларуска, размаўляй на беларускай мове. Я зараз у нас быў турнір Івуліна футбольны. І яна там з міністрам замежных справаў Польшчы выступала, на беларускай мове выступала. Ну, цудоўная беларуская мова. Усе такі, ой, ты без беларусі размаўляй на беларускай. Пачала размаўляць на беларускай мове. Цудоўна. І ўсе думаюць, што вось гэта, то, што яна робіць, гэта не карысна. Гэта ўсё вельмі карысна, і з часам гэта будзе зразумела. Ну, нават гэта зараз зразумела. Толькі тупыя людзі не разумеюць, што гэтыя сустрэчы, гэта не на пустым месцы. Ты не можаш звычайна сустрэцца з замежнымі палітыкамі. Калі сустракаецца, значыць бачыць новую Беларусь. Бачыць беларусаў. Ты верыш у магчымасць перамен без пераменаў у Расіі? У Беларусі? Ну, не, гэта немагчыма. Нават у 2020 годзе я гэта разумеў, што гэта немагчыма. Ну, то бок, мне было незразумела, як гэта можа атрымацца. Ну, не, немагчыма. Гэта ж нават пра гумар кажуць, што каб стаць папулярным у Беларусі, трэба стаць папулярным у Расіі. Гэта так? Ну, пакуль гэта так. Чаму так? Чаму так? Ну, не толькі так, мне здаецца, каб стаць папулярным у Беларусі, трэба ўвогуле стаць дзесьці папулярным. Не толькі ў Расіі. Ну, менавіта. Пан Сав'ян, прыклад. У Польшчы стаў папулярным. Пра яго пачалі пісаць у Беларусі. Таму што ў нас ёсць, мы жывём у прасторы, дзе паважаюць і глядзяць на цябе толькі калі ты ўжо штосьці зрабіў. А як ты ў такой прасторы сам ужо зробіш штосьці, калі ад цябе чакаюць, на цябе глядзяць, хочуць толькі, калі ты ўжо хтосьці. А як ты гэтым хтосьці станеш? Дайце, выступіць, паслухайце мае жарты. Я не смогу, у мяне не атрымаецца адразу смешна ўсё рабіць. Пачакайце, дайце, вось тут так гэта працуе. Трэба некалькі гадоў проста падтрымліваць. Ну так, па-іншаму не атрымаецца культура. Трэба глядзець адзін на аднаго на спробы культуры, спробы творчасці. Не вось так, гэта няўдачнік. У яго нічого не атрымаецца. Не вось так трэба глядзець, а з цікавасцю. А што, я калі гляджу на чалавека, мне цікава, чаму ён так выступае. Што яго сюды прывяло? Гэта можа быць не смешна, але тое, што ён штосьці у яго, штосьці унутры гэтага чалавека патрабавала выступіць, гэта цікава. Вось за гэтым цікава сачыць. А ў нас толькі поспех чакаюць. О, гэта не Слава Камісаренка. О, гэта не Ваня Усовіч. Ну, гэта калхазанства. І людзі нават не разумеюць гэтага. Усе такі, или там прыйдуць на адкрыты мікрафон. Я чула гэты жарт, я ўжо чула. Так, не атрымаецца адразу 10 гадзін новага матэрыялу. Не атрымаецца. Та проста расслабься і глядзі. Людзі раней ездзілі там з адным і тым жа матэрыялам дзесяткі гадоў. Больш за тое, людзі, гэта ўжо вельмі тлумачыць складана будзе, але просто прыйшлі, расслабіліся, хопіць там асуджаць, хопіць заўсёды ацэньваць усё. Вашыя меркаванні нікому не здаліся. Яшчэ ёсць такая праблема, што ў Беларусі няма сістэмы, індустрыі. У Расіі яна ўжо стварылася. У Расіі тая ж самая праблема. Таксама шмат людзей, гэта постсавецкая такая праблема, што ў нас шукаюць поспех, шукаюць, хто мацней, то ты правы. Ёсць такое?
Ну вось, і гэта ва ўсім, у творчасці таксама. Гэта не толькі пра фізічную сілу, не толькі пра ўладу, гэта таксама і пра тое, каб ты пайшоў менавіта ў Comedy Club, табе ўжо 10 гадоў не падабаецца Comedy Club, але ты пойдзеш у Comedy Club, тому што калі ты будзеш здымаць што-то ў Comedy Club, усе будуць думаць, што ты таксама крануўся поспеха. Такая праблема ёсць. А індустрыя гэта умоўна там ТНТ як школа? Ці гэта не толькі. больш за ТНТ? Это таксама і тое, што мы стварылі з стендап-клубам. Ну і ўвогуле YouTube, я так разумею цяпер. Ну, YouTube гэта пляцоўка, а ўвогуле так, індустрыя гэта пляцоўкі, гэта клубы, якія з'явіліся, вакол гэтых клубаў суполкі творчыя аб'ядналіся. Вось зараз мы, напрыклад, клубы стварылі ў Варшаве, стендап-локал, і зразумела, што зараз складана. Зараз у нас там толькі пачынаючыя комікі, і нам усім складана гэта ўсё рабіць, але так усе клубы пачыналіся. Разумееш, то бок, калі стендап-клуб пачынаўся, вось, напрыклад, мы пачыналі рабіць, да нас нават гледачы не прыходзілі, прыходзілі, казалі, а дзе Руслан Белы, што это такое? То мы вось некалькі гадоў гэтым варыліся і жылі. Нас пасылалі проста за тое, што мы не такія, як у тэлебачанні смешныя, як ім здавалася. Прайшоў час, і ўсе, хто тады пачынаў, сталі зоркамі. І зараз на нас ходзяць, нібы таго часу не было, калі гэтыя ж людзі прыходзілі такі, тьфу, разумееш? Таму трэба проста быць адкрытымі, ну, прыходзіць падтрымліваць, па-іншаму не атрымаецца. Подобається відео, клікні лайка і дай знать в коментарях. Пазнали польскую мову? Моўная школа ў Варшаве Polish for Belarus прапануе багаты выбар курсаў польскай мовы для ўсіх узроўняў, ад пачаткоўцаў да самых прасунутых, каму важна ідэальна размаўляць па працы і выступаць перад аўдыторыяй. Школа існуе ўжо 8 гадоў, проста цяпер тут вучыцца 1000 студэнтаў. Гэта агромністае кам'юніці, якое дазваляе развіваць моўныя скілы не толькі на занятках, але і ў размоўных клубах ці на офлайн-спікінгах. Больш за тое, школа прапануе сваім студэнтам падарожжа па Польшчы і нават моўны лагер. І калі вы шукалі школу з добрымі водгукамі, то гэта якраз яна. Polish for Belarus заняла першае месца сярод усіх моўных школ Польшчы па версіі арганізацыі Top 100 в Poland, якая маніторыць і правярае водгукі кліентаў. Курсы ўзроўняў ад 0 до C1 падыдуць спецыялістам любых прафесій, у тым ліку дактарам і праграмістам. Калі вы плануеце атрымаць карту рэзідэнта еўразвязу і пашпарт, то ў школе Polish for Belarus вас падрыхтуюць да дзяржэкзамена на сертыфікат B1. І, вядома, тут вы сустрэнеце шмат беларусаў. Прыходзьце ў школу польскай мовы Polish for Belarus і удасканальвайцеся разам з аднадумцамі. А па прамакодзе ТОК вы атрымаеце зніжку 5% на любы моўны курс да 1 снежня. Каб запісацца на курс, пакідайце заявку на сайце школы альбо пішыце ў дырэкт інстаграм-аккаунта. Перайсці на сайт альбо на старонку школы ў інстаграме вы можете па QR-кодах, якія проста зараз бачыце на экране, альбо па спасылках у апісанні пад гэтым відэа. Ведаў шмат не бывае. І дзякуй, што вы з намі. Раскажы пра свае карані. Я талыш па нацыянальнасці з Азербайджану. Гэта ўсё. Што яшчэ могу сказаць? Ну, хто такія талышы? Іранамоўны народ. Ёсць іранамоўныя народы, індаеўрапейская сям'я, іранамоўныя народы. Гэта курды таксама, зазы, хто яшчэ? Ну, і талышы таксама, асеціны таксама іранамоўны народ. То бок мы, вось, талышы. Якое зараз становішча талышоў у Азербайджане? Ну, якое становішча? Ну, вось жывуць сабе, як жывуць. Ці шмат іх яшчэ? А гэта невядома, дакладна невядома колькі, таму што у колькасці насельніцтва не азначаюць пэўную колькасць народаў Азербайджана. Ну, там напісана у апошніх даных там 112 500 талышоў, але гэта недакладная лічба. А ці ўдаецца ім захоўваць неяк сваю ідэнтычнасць? Як захоўваюць? Ну, размаўляюць на сваёй мове. У вёсках размаўляюць на тылскай мове. А як Азербайджан ставіцца да нацыянальных меншасцяў? Ну, Азербайджан як што ўлада. Ну, для любой улады ёсць свае там, ну, як гэта сказаць, інструменты улады. І у некаторых краінах гэта такія інструменты асіміляцыя народаў, каб, ну,
не было шмат нацыянальнага руху, не было шмат нацыянальных ідэй і гэтак далей, таму што ў гэтым бачыцца пагрозу. Ну, вось у Азербайджане так. На жаль. А ці ёсць нейкі палітычны пераслед? Ці ўсё ж такі як бы да гэтага не даходзіць? Конечно, ёсць. Ну, звычайная тэма. Конечно, ёсць. Але я так разумею, што акурат твая сям'я была такой актывісткай, і яны змагаліся за правы талышоў. Ну, займаліся культурным прасвятленнем, я б сказаў. Ну, то бок, мой бацька, напрыклад, фінансаваў выданне там папер, слоўнікаў, руска-талышскіх слоўнікаў, напрыклад, выданнем там кніг паэтаў. Разумееш, то бок гэта больш пра культуру, гэта не пра палітычныя крокі. Але у нашай прасторы нават займаешся культурай, гэта таксама займаешся палітыкай, таму, можна сказаць, адно і тое ж. А ці хтосьці з іх пацярпеў за гэта? Ну, ты пра майго брата зараз пытаеш? Стаеш пра майго стрыечнага брата, так, падвяду да гэтага. Так, вось зараз... Не, я насамрэч не пра стрыечнага брата, а яшчэ пра ранейшую генерацыю. Ну, гэта ранейшая гісторыя, ну, так... Ну, ранейшая гісторыя ранейшая. Так, некаторыя людзі за гэта пацярпелі, так. За кратамі памерлі. Зараз брат сидзіць. У ліпені ў Азербайджане затрымалі твайго стрыечнага брата Так. Ігбала Абілова, Так. навукоўца і таксама колішняга выкладчыка БДУ Так. у Менску. Да мяне падыходзяць пасля канцэртаў людзі, якія вучыліся ў Ігбала. Ого. І пытаюцца, як ён, што я ведаю ці не ведаю пра яго. Раскажы пра яго, чаму яго ўвогуле затрымалі? Ну, яго затрымалі ні за што. Ну, то бок, ён займаўся толькі навукай. Ён пісаў навуковыя працы на тэму талскага народа, напрыклад, на тэму вывучэння. Ну, этнаграфія. Звычайная этнаграфія, этнаграфічныя працы. Але ён не толькі талышамі займаўся, ён таксама народамі Кітаю займаўся, народамі Ірана, народамі там Афганістана. Ну, навуковец, які піша працы. І вось яго арыштавалі. Ну, менавіта за тое, што гэта было, датычылася талышскай тэмы. У якіх умовах ён зараз знаходзіцца? Ну, ён за кратамі. Дакладна не ведаю, якіх. У чым яго абвінавачваюць? Здрада радзіме. А чаму ён паехаў зараз у Азербайджан? Ён паехаў на свадьбу, на вяселле нашага брата. А ён раней спакойна ездзіў? То бок не было праблем? Так, раней ездзіў, усё было добра. Што змянілася? Зараз увогуле штосьці ў Азербайджане адбываецца такое, што за апошнія паўгады там больш за 300 арыштаваных людзей, журналістаў, праваабаронцаў, вось навукоўцаў, і гэта незразумела. Ну, незразумела, чаму менавіта зараз яны гэта робяць. Паглядзім, што будзе. Будзем спадзявацца, што будзе амністыя. Раскажы пра твайго брата. Які чалавек? Ну, мой брат такі вельмі... Ну, уся сям'я ім ганарылася, таму што ён такі быў паспяховы ва ўсім, можна сказаць. Ён і ў футбол добра гуляў, ён і ў навуцы быў заўсёды паспяховы. І, ну, як сказаць, напрыклад, у нашай сям'і, не толькі ў нашай сям'і, калі ў кагосьці нейкія праблемы, заўсёды там да яго звярталіся, Ігбал дапамажы, ён заўсёды дапамагаў. Ну, ось такі адкрыты чалавек быў. І нават вучні яго, якія падыходзяць да мяне, тое ж самае пра яго кажуць, што вось нечакана гэта ўсё. Ён не вось такі стэрэатыпны навуковец, ведаеш, былы стэрэатып, што навукоўцы такія задроты крыху і гэтак далей. І ён не такі быў, ён такі весёлы, ну, такая душа кампаніі, можна так сказаць. А якія ў вас былі з ім стасункі? Мы з ім бачыліся ў Гамбургу, мне здаецца, за 2 месяцы да яго арышту. Ну, заўсёды, калі можна было ўбачыцца, мы бачыліся у Турэччыне, у Еўропе, дзе атрымлівалася. Размаўлялі пра, ну, калі так вам цікава, пра палітыку размаўлялі, там, што там адбываецца, што ў Амерыцы, што тут, ну, проста звычайныя размовы, як сяброўскія, то бок пра футбол заўсёды размаўлялі, ён фанат Барселоны, і мы з ім там гутарылі на гэтай тэмы, калі цікавая гульня была. Ты мог уявіць, што як бы пераследуюць цябе ўвесь час, а за краты трапіў ён?
Такое могло адбыцца таксама. Я мог уявіць, у мяне так атрымліваецца, што шмат людзей зараз за кратамі бывае, каго я ведаю. І не толькі мае родныя людзі, таксама і сябры з інстытуту. Зараз таксама сидіць адзін знаёмы з інстытуту, аднагрупнік. Зараз, ну так, зараз няма такого, што ты не чакаеш, што когосьці арыштуюць. Паўсюль у людзей праблемы. Калі ты ўпершыню за 18 гадоў трапіў у сваю родную вёску, талышскую, што ты адчуваў? А ты дзесьці чула, да, што я, ну, там, это 2 гады таму было. Ну, мне было класна. Гэта такі перазапуск мяне быў. Падзяліся сваімі эмоцыямі. Ну, ты ведаеш, 18 гадоў я там не быў, амаль забыў, што это такое. Радзіма, родная вёска. Ну, я толькі 2 дні там пабыў, але, ну, як бы сказаць, адчуванне, нібы ты зноў знайшоў свой дом. І зразумеў вось гэта разуменне, што ў цябе ён ёсць. Ёсць месца, дзе ты адчуваеш сябе сваім чалавекам, яно дае спакой, ну, калі ты у астатнім свеце падарожнічаеш, ты ведаеш, у мяне ёсць маё месца. А пішы... Калі-небудзь я зноў туды поеду, так. А пішы, што ты пабачыў, тому што, ну, для беларусаў вёска святое. Вось проста раскажы, што там зараз? Ну, просто дамы, там горы. Што ў вёске? Ну, такая ж вёска, як і ваша, але горы яшчэ ёсць. Жывёлу яшчэ трымаюць людзі? Ну, не так ужо трымаюць на самой справе. Не так, як раней. 18 гадоў назад гэта была крыху іншая вёска, тому што яна была больш гаспадарчая. Зараз гэта такая вёска, якая, ну, куды грошы дасылаюць, там сыны сваім бацькам дасылаюць грошы, яны там жывуць на гэтай грошы. Ну, неяк так, гаспадаркі амаль няма. Можа, больш пенсіянеры таксама там застаюцца? Ну, можна так сказаць. І як так сталася, што ты 18 гадоў там не быў? Ну, так атрымалася. Розныя сітуацыі. Табе самому не хацелася вярнуцца? Не, ну тут і фінансавыя сітуацыі, тут і палітычныя сітуацыі ў розных краінах. То бок былі... Ну, было чаму я туды не ездзіў. Якія традыцыі яшчэ там захоўваюцца? Якія традыцыі? Ну, там святкуецца ўсё, што святкавалі і раней. А што святкавалі? Кулаша, Навруз. Навруз, ведаеш, увогуле усе ўсходнія народы святкуюць Навруз. Можаш патлумачыць? Гэта Новы год. Навруз перакладаецца як новы дзень. Гэта вясной у марце святкуюць. І такое свята адраджэння, можна сказаць. Што вось вясна, ўсё зноў адраджаецца, ўсё зноў жыве. Такі Новы год наш. Мы таксама, як і у вас на купаллі, мне здаецца, гэта праз вогнішча прыгаюць, так? Так, на купаллі. Вось, у нас таксама прыгаюць праз вогнішча на Навруз. А ёсць нейкія традыцыі, якія ты пераняў, якія сам захоўваеш? Якія пераняў? Вось, святкаваць Навруз. Ты дагэтуль святкуеш? Так. Ну, яго святкуецца і ў Казахстане, і ў Узбекістане, ў Таджыкістане, у шмат якіх краінах святкуюць яго. Чаму ты там апынуўся 2 гады таму? Ну, я там з сям'ёй сустракаўся. Як цябе прынялі? Класна. Ну, як і прынялі б 18 гадоў таму. Але я там, разумееш, я там усё роўна, калі я, напрыклад, у вёску прыязджаю, я там усё роўна крыху госць. Там мне не скажуць, ідзі паглядзі за каровамі, разумееш? Я там прыхажу, мне чай нальюць і салодкае прынесуць, то бок я там крыху госць, калі я прыязджаю. Ці ведаеш ты талышскую мову? Крыху ведаю, так. Можаш свабодна разумець, прынамсі? Разумець? Разумець я магу, размаўляць мне складаней. А на якой мове з табой бацька размаўляў? На азербайджанскай, рускай, талышскай крыху. Ну, то гэта сумесь 3 моў. А чаму для цябе важна было вывучыць беларускую мову? Да я быў малы. Што значыць важна вывучыць беларускую мову? У мяне былі урокі беларускай мовы і літаратуры, як замежнай, ну, як і ва ўсіх. Ну, то бок, ёсць руская мова, і на рускай мове ўсе у нас
ну, прадметы, ўсё на рускай мове. І ёсць таксама беларуская мова. А беларускую мову на беларускай мове выкладаюць. І ты ўсё роўна вывучаеш беларускую мову разам з астатнімі. Але ў эміграцыі ты пачаў гаварыць па-беларуску? Я першае выступленне рабіў на беларускай мове ў Беларусі ў 13-м годзе. Ну, пасля былі 8 гадоў ў Расіі. Так. А Ну чаму што ты- ў Расіі? Я ж не буду размаўляць на беларускай мове ў Расіі. Відавочна. Нават у Беларусі гэта часам дзіўна. Таму размаўляў так на рускай мове ў Расіі і на беларускай размаўляць я не пачаў ну, зараз у эміграцыі. Я размаўляю толькі з некаторымі людзьмі. Вось з табой размаўляю, з Мікітай Мелказёравым размаўляю, калі бачымся. Не ведаю, ці можна яго імя тут называць. Можна, не перажывай. З Міхасём Ільіным я заўсёды размаўляю на беларускай мове. Ну, часам на рускай, калі таксама і рускамоўныя сябры з намі. Ну, вось так. Часам размаўляю. Твой бацька Кахіна Беломірзалізадэ быў вядомым мецэнатам. Нейкі час нават быў у БНФ, але, канешне, перш за ўсё змагаўся за правы тэлешоў. Раскажы пра яго. Вось ведаеш, калі ты кажаш змагаўся, у гэтым слове зараз ёсць такое... Палітычны Так, кантэнт. палітычны кантэкст. І ты займаўся тым, чым хацеў займацца. То бок, я б гэта назваў прасвятленнем. Чаму ён застаўся ў Менску? Мне спадабалася. Бізнес пачаў рабіць. Працаваць пачаў. Ну, як і ўсе. Вось, напрыклад, я пераехаў кудысьці, калі я пачну працаваць дзесьці там, і ў мяне будзе поспех, я там застануся. Ну, і ты таксама, я думаю. Як ён успрымаў беларусаў? Не разумею пытання. Ну, як ён ставіўся да беларусаў? Ці адчуваў ён тут Павагай. сябе сваім? Ну, адчуваць сябе сваім, ну, ён любіў Беларусь, вельмі любіў. Гэта дакладна, я могу сказаць. Але адчуваць сваім, гэта такое глыбокае пытанне. Адчуваць сябе сваім, ну, сярод белых людзей. Прабач, але гэта немагчыма амаль. Я не ведаю, зразумела людзям тое, што я зараз сказаў, ці не. Але гэта... Ну, гэта... Добра, Давай спынімся на гэтым поінце. Патлумач, чаму гэта немагчыма? Ну, гэта зразумела, чаму немагчыма. Гэта ў любой краіне так будзе. Калі ты крыху іншы, ты ніколі на 100% сябе сваім адчуваць не будзеш. Ну, ніколі. Але ты можаш сябе адчуваць камфортна. Ты можаш ведаць свае правы ў канкрэтнай краіне і трымацца за гэтыя правы. Ты можаш ведаць, хто ты ў гэтай краіне, і табе гэта дастаткова будзе. Вось, напрыклад, я сябе сваім не адчуваю, там, напрыклад, у Польшчы, ці Беларусі, ці ў Расіі, ці ў яшчэ дзе-небудзь. Я маю на ўвазе пра маё адчуванне сябе. Не ведаю, як растлумачыць гэта. Ну, я дакладна іншы чалавек. Я не славянін. Разумееш? Хаця, здаецца, ты ў 2 гады цябе прывезлі ў Беларусі, ты вырас сярод гэтых людзей. Ты ж усё роўна часам позіркі бачыш нейкія. Ты ж усё роўна часам адчуваеш, што левыя людзі, якія цябе не ведаюць, могуць да цябе ставіцца крыху інакш. У кагосьці ёсць перадузятасць да мусульман, у кагосьці перадузятасць да ўсходніх народаў. Ёсць такія людзі, і гэта зразумела. Это як у Кітаі, напрыклад, калі ты белы чалавек, у некаторых гарадах да цябе будуць падыходзіць рабіць фотаздымкі, таму што ты белы чалавек. Яны такого не бачылі. А тут, мабыць, і бачылі, але ёсць некаторая такая перадузятасць. Наколькі комфортна жыць з гэтым адчуваннем? Наколькі некамфортна жыць з гэтым адчуваннем? Мне суперкамфортна. Мне з усім гэтым камфортна. Ты проста спытала, ці адчуваеш сваім? Гэта такое пытанне, ведаеш, ну, на 100% сваім ты не будзеш сябе адчуваць. І гэта не справа ў тым, што вось людзі, сярод якіх ты жывеш, дрэнныя. Гэта звычайнае, інстынктыўнае штосьці. Дарэчы, это правда, што твой бацька сябраваў з Рыгорам Барадулінам? Так, і я бачыў яго. І нават ёсць кніга, мне здаецца, Дуліна ад Барадуліна, ці якая кніга, дзе ён пра бацьку напісаў верш. Ён бываў у вас в гасцях? Гэта я не ведаю дакладна, тому што я быў малы, але ён прыходзіў на нашыя святы, на Навруз, калі мы там дыяспарай святкавалі, ён таксама прыходзіў туды. І што ты запомніў пра яго? Што я запомніў? Ну, толькі фотаздымак я памятаю. Ой, я памятаю, мы таксама былі, ведаеш, з бацькам на канцэрце
Олеся Камоцкага, такі ось так, бард. І Рыгор Бардулін таксама туды прыйшоў, і яны павіталіся з бацькам. Вось гэта мае, вось тое, што я памятаю. Павіталіся, і са мной павітаўся. Такая ёсць даведка. Ты ведаеш, што я яшчэ малы таксама напісаў нейкі верш Рыгору Бардуліну, і ён яго таксама ў сваю кнігу Ты яму? Так. Ну, там 4 строкі. Там звычайнае штосьці... На якой мове? На беларускай. Вау. Так. Ну, ён такі вясёлы дзядзька быў. А як твой бацька ставіўся да Лукашэнкі, да палітыкі? Да добра. Казаў, як і ўсе на той час, што ну, тут спакойна. Тут няма такого, як, напрыклад, у Расіі. Ну, я не буду хлусіць, было такое. То бок у яго не было адчування, што ён жыве ў дыктатуры? Ну, што там зараз... Мы пра які час кажам? Мы ж, разумееш, гэта не наша краіна, можна сказаць. І тата мой не глядзеў на палітыку Беларусі, як на палітыку, пра якую ён павінен разважаць штосьці. Разумееш? Ён там працаваў, зразумела, што сутыкаўся шматлікімі праблемамі, займаючыся бізнесам, як і ўсе ў Беларусі. Разумеў праблемы гэтай сістэмы. Таксама больш да асветніцтва яго цягнула, то бок да мастакоў, да пісьменнікаў, да паэтаў, да выдавецтваў розных. З імі ён меў нейкія кантакты, штосьці дзесьці дапамагаў, дзесьці, мабыць, яны яму дапамагалі, гэта я ўжо не ведаю. Але палітыкай ён не займаўся. Гэта цікава, таму што ўсё ж такі так ці інакш ён апынуўся хоць на кароткі прамежак часу, але БНФ адражэнне. Не, ну, пачакай. Гэта такое, тут трэба ведаць, ну, тата тады быў малады, і ён удзельнічаў ва ўсіх гэтых, ну, тады быў такі час з 89-го года, калі па ўсёй савецкай краіне, па ўсім маленькім рэспублікам пачаўся палітычны рух. І таце было цікава удзельнічаць у гэтым. Разумееш? І таму і ў БНФ ён апынуўся, і ў сацдэме азербайджанскім ён апынуўся пасля. Яму было цікава, што гэта, яму цікава было удзельнічаць у гэтым, дапамагаць. Як ён на цябе паўплываў? Ну, я разважаю, мне здаецца, тое, як я разважаю, гэта з-за яго, я думаю, шукаць заўсёды штосьці такое цікавае. У матэрыяле гэта бачна, што я там імкнуся рабіць дзесьці не так, як усе, дзесьці там, мне здаецца, так атрымліваецца. Гэта з часам я заўважыў. Ну і мне здаецца, гэта ўсё ад таты. Сябры, падабаецца відэа, стаўце лайк, так больш беларусаў змогуць пабачыць наша гутаркі-ток. Нагадаю, што нас можна падтрымаць рублём проста на Ютубе пад гэтым відэа. Мы будзем вам вельмі ўдзячныя. Дзякуй, што вы з намі. Што для цябе значыць Беларусь? Краіна, дзе я вучыўся, дзе я першых сяброў знайшоў, краіна, дзе я пачаў працаваць стендап-комікам. Вось што значыць для мяне Беларусь. Краіна такога з вялікай перспектывай, на маю думку. Чаму ты думаеш? Чаму я так думаю? Ну, тому што вось гэта мае назіранне па свеце, па людзям, якія людзі ў свеце. Што ты азначаеш? Адказнасць, мне здаецца. У людзях? Так, ёсць адказнасць. І няма вось гэтай нянавісці. Я не бачу яе, не адчуваю. Ну, есть штосьці, што я не буду называць такое дрэннае, што я адчуваю, я не буду называць. Хай будзе гэта такой інтрыгай, калі-небудзь скажу. Калі ў цябе пытаюць, адкуль ты, што ты адказваеш? Гэта самае складанае для мяне пытанне. Вось, напрыклад, я сюды ехаў. Таксіст азербайджанскі. Як я зразумеў, там яго азербайджанская музыка, ён цяжэй робіць, я яму на азербайджанску скажу са свердзі, типа, ну, можаш громчэй рабіць, усё добра. І ён адразу такі шчаслівы, што я таксама ведаю азербайджанскую мову і, ну, свой чалавек для яго. І калі у мяне пытаюць, напрыклад, адкуль ты, я часта кажу, што я з Расіі. Калі гэта пытаюцца, напрыклад, людзі з Інданезіі, там, які, ну, з далёкіх краінаў, якія нават не ведаюць ні пра Азербайджан, ні пра Беларусь. Я не буду там шмат размоў. Калі гэта доўгая размова, тады так, я растлумачу. Калі я разумею, што чалавек зразумее, што я маю на ўвазе пра іншыя краіны.
А так, ось, наприклад, був зараз у Стокгольму, там, мені здається, так, Стокгольм. Ми виступали, я виступав. І після пішов футбол глядати. І там були п'яні еритрейці. І один завсюди до мене підходив, обдимав щось, там, ти откуда, те. Ну, йому я не буду, я йому спочатку кажу, там, Азербайджан і Білорусь, там, щось, ну, він не йшов, він такий, Раша, я сам удокладняю моє слово Раша, я такий, окей, Раша. Він такий, Раша, we are friends, Еритрея. Я навіть не бачу еритрейців до цього. Такий, we are friends, Раша. А частей, яка реакція, коли ти кажеш, що з Росії? Коли я кажу з Росії, ну, добра реакція. Та всім все одно, немає такої злої реакції. А чому з Росії, а не з Білорусі? Коли питають люди, які ведають, що таке Білорусь, я кажу, коли це розмова довга, я кажу, що я з Білорусі. Коли це розмова, наприклад, комусь я кажу, що я з Азербайджану. Я от так тасую, розумієш? Комусь я кажу з Азербайджану, комусь з Білорусі, комусь з Росії. З Росії я завжди кажу, коли я розумію, що чоловік не ведає ні Білорусь, ні Азербайджан, і ця розмова довга не буде. Наприклад, я у Гонконгу був коли, там, наприклад, хтось це спитає, ну, там, жихар Гонконгу, і він не ведає про Білорусь. Я його можу спитати, і він не ведає, я кажу, ну, я з Росії, все, і він ведає. Что в твоем характере от белорусов, что от телешоу, от российцев, азербайджанцев, может быть? Ну, мені здається, відкритий я тому, що з Кавказу. Ну, тому що це більше про усходних людей, бути відкритими. Так? Є щось таке? Тому що Думаю, так. Мені здається, це не про славян. Докладно. Про славян це закритість, дошиненість. Що від Білорусі? Ну, скажімо так, мені здається, не робити дренного. Свідоме зло не робити. Розумієш, про що я кажу? Розумію. Ось, я цього не відчував ніколи від білорусів. Ну, зрозуміло, є різні випадки. Виключення є, Виключення є. А з Росії, мабуть, з Росії ти так само спитала, так? Що у мене з Росії? Обиякалась до життя. Можна так сказати? Можна, звісно. Подходить? Я маю на увазі до Росії. Я не ведаю, там подходить, не подходить, але ось перше, що прийшло. А чим білоруси відрізняються від російців? Беларускія інтэрв'юеры усе гэта пытаюць, чым беларусы, так гэта важна, чым адрозніваюцца беларусы ад расейцаў. Гэта увогуле галоўны такі трыгер у кожнай інтэрв'ю. Беларусы лепей за расейцаў, беларусы такія, а расейцы такія. Ну гэта ўжо не цікава. Ну нічым не адрозніваюцца, я так скажу. Нічым. Ведаеш чым? Тым, што расейцы не пытаюць, чым яны адрозніваюцца ад беларусаў. Серйозно? Ну, ти 8 років прожив у Росії, нічого не чув. Да, адрознівається. Ну, більш спокійний. Як це сказати? Більш спокійні люди. У Білорусі? Ну, так. Більш добрі, я б сказав. А ти поїздив по Росії з гастролями? Шмат. У тебе було відчування, ну, ось цієї різниці поміж людьми? Звісно. Це різні люди. Які у тебе ураження, емоції зосталися від різних регіонів, може бути, ти можеш поділитися? Ой, тільки добрі на самой справі, тому що на мої концерти приходять лепші люди. Ну, справді, не сумнівся. Це на самой справі вельми сумленні, класні люди. Завсюди приходили. І у Красноярську, і у Єкатеринбургу, і у там, Якутській я так само виступав, і у, де я був, ну там шмат де вже був. Ну, я не відрізнююся так. Ну, на півночі одні люди, на півдні інші. Сход, захід так само різні. Москва інша увогуле. А ти можеш цю іншість Москви? потлумачити? Москви? Відсутність ідентичності. Більше грошей. Більше про гроші все. Ну, всі за поспіхом спішаються. Поспіх, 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 поспіх. Гроші, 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 гроші. Бренди, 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 бренди. Це Москва. Це, ведаєш, ти отримав свої перші гроші. Ну, це і в Білорусі так само є. І купляєш опрання, де Balenciaga написано обов'язково. Це так колхозно виглядає, але це люблять робити. А це про Москву? Ну, у тим ліку. А що ти зрозумів про Росію за цей час, за 8 років? Що вона різна. Що вона різна, але вона не об'єднана. Що люди різні, що люди... І людей мало що об'єднує, ось так скажу. А у остатнім ти у Росії можеш знайти усе, що тобі подобається.
Часам можна пачуць думку, што кожны расеец імперец. Гэта так? Не, таму што не можа быць там чалавек з дагестанскай вёскі імперцам. Ён нават не ведае астатнюю Расію. Ён нават не ведае, хто такая Екатерина другая. Ён не ведае гэтага ўсяго. Ну, не кожны. Ну, нельга так сказаць. Шмат людзей нават про гэта не думаюць. Но есть такое, у некоторых людей есть такое, что яны такі, Россия, великая краіна, гэта вось імперыя, гэта ўсё, яны там штосьці, там беларусы, ці украінцы, ці грузіны, яны там не удзячны за тое, што мы іх там заўсёды абараняем. Ну, такія людзі ёсць, якія лічаць, што яны ўсіх абараняюць, а вось гэтыя там картвелы, украінцы, яны такія неудзячныя, заўсёды іх не любяць. Як ты думаеш, чаму дагэтуль вельмі шмат расейцаў, можа быць, большасць, так выглядае прынамсі, падтрымліваюць Пуціна? Не Пуціна падтрымліваюць, яны сучасны камфорт падтрымліваюць. Не сучасны, маю на ўвазе не зараз, які камфорт, а які вось сёння так камфортна, яны гэта падтрымліваюць. Ну, большасць людзей, не толькі ў Расіі, гэта шмат дзе так. Но, але ў Расіі гэта вельмі вызначаецца, вельмі адчуваецца зараз. І вельмі зразумела, што ў Расіі ёсць такая праблема, што людзі, яны, вось тое, што я сказаў, што яны не аб'яднаныя праблемамі, яны, наадварот, кожны сам па сабе, і таму кожны чалавек разумее інстынктыўна, што калі ён будзе займацца там, умоўна, калі чалавек будзе супраць чагосьці, ён не адчувае, што хтосьці яго падтрымліваць будзе. І таму усе абіраюць камфортную пазіцыю. Зараз падтрымліваць Пуціна камфортна, будзем падтрымліваць Пуціна. Зараз камфортна падтрымліваць там гэта Прыгожына, мабыць, ён стане прэзідэнтам. Будзем падтрымліваць Прыгожына. Гэта ў гэтым толькі справа. У тым, што не аб'яднаныя людзі. Разумееш? Ну, толькі ў гэтым. Зноў жа, часта можна пачуць, што многія расейцы даволі шавіністычна ставяцца да іншасці, да іншых народаў. І адзін да аднаго таксама. Адзін да аднаго? Так, ты калі кажаш расейцы, ты маеш на ўвазе рускіх? Так. Вось. Ну, а я калі чую расейцы, я таксама думаю і пра ўсіх, хто жыве ў Расіі. Таму я не дакладна разумею, пра што ты пытаеш, але калі пра рускіх кажаш, вось да іншасці, так, яны ставяцца з пагрозы. То бок яны, можна сказаць, баяцца іншасці. Але і адзін да аднаго яны таксама ставяцца так. Знішчана вось гэта аб'яднанасць людзей, з-за которой шмат нянавісці адзін да аднаго ўвогуле. Знішчана гісторыя, знішчана там стагоддзямі, там рабства, то, якое было пасля 70 гадоў Савецкага Саюзу, які таксама зрабіў так, што кожны глядзіць на свайго суседа, ну, каб знайсці, што там дрэнна ў яго, каб знайсці там, чым яго жыццё лепей за жыццё суседа. Ну, там такія сістэмы былі. Яны вось знішчылі сувязі паміж людзьмі. Ты адчуваў да сябе спецыфічнае стаўленне ў Расіі? Нет. Я растлумачу, чаму. Зноў, як я сказаў, я жыў у другой Расіі. Ну, часам адчуваў. Ну, зразумела, што там кватэру, калі шукаеш, там цябе будзе, ну, там, будзе непрыемна, што толькі славянам. Але нават з гэтым я не так часта сутыкаўся. Там спынялі, напрыклад, паліцэйскія, спынялі, там правяралі дакументы, нават пару разоў было такое, што мяне і ў міліцэйскі участак вялі. Але з гэтым не толькі я сутыкаўся. Я шмат там сяброў маю. І гэта цудоўныя людзі, ад якіх я не адчуваю ніякай вось гэтай нянавісці да іншасці і гэтак далей. Гэта сучасныя людзі, з сучасным позіркам да жыцця, з адкрытасцю да людзей іншых. Як яны ставяцца да вайны? І я хачу судзіць Расію па сваім сябрам, толькі вось такім, разумееш? Гэта як, калі была пражская вясна, вось дзесьці гэта ўжо, вось, на Чырвоную плошчу выйшла 7 дысідэнтаў. І яны зрабілі акцыю супраць увода савецкіх войск у Прагу. І у пражскай паперы нейкай напісалі, што мы павінны судзіць Расію толькі па вось гэтым 7 людзям.
І мені вельмі сподобалося гэта. І вось трэба больш, мне здаецца, увагі гэтаму удзяляць там добрым людзям. Як твои сябры ставяцца да вайны, якія застаецеся ў Расіі? Ты кажаш, ты хочаш судзіць Расію па сваіх сябрах. Як яны ставяцца да вайны? Ну, зразумела, як яны ставяцца да вайны. Ты думаеш, што сярод маіх сяброў могуць быць людзі, якія неяк ставяцца да вайны, як... Я не ведаю, я тому пытаюся. Ну, я і кажу, што зразумела, як яны ставяцца да вайны. Просто вельмі многія там маўчаць. Так. У Беларусі таксама зараз маўчаць. Так, як бы я это разумею. Угу. Вось, як ты думаеш, чаму Ваня Усович вырашыў заставацца? Ой, я не хочу про гэта размаўляць увогуле. Ну ты што? Ну ты ведаеш, уже не першы раз мяне пытаюцца пра Ваню. Ваня класны, цудоўны чалавек. Я гэта ведаю дакладна. І калі мы размаўляем пра людзей, якія знаходзяцца ў краінах, дзе могуць быць у людзей праблемы, мы робім, мне здаецца, вельмі кепскую справу для іх. Ці шмат сяброў ты згубіў пасля пачатку вайны? Не, водна. Ну, сяброў не губляю. Няма такого. Ну, як ты думаеш, Расія можа змяніцца без распаду? Змяніцца ў якім сэнсе? Ты пра культуру? Стаць больш дэмакратычнай, нармальнай, а не военная дзяржава, дзяржава, якая... Табе скажу, што нармальная краіна. Ну, это ненармальна, калі ў 21 стагоддзі Расія нападае на Ўкраіну і заяўляе, што мае... Яны табе скажуць, Злучаныя Штаты США, Амерыкі нападаюць таксама ў розныя краіны. Ну, яны табе так скажуць. Ну, ў твоім ж разуменні. Не, гэта я разумею, ненармальна. што ты маеш на ўвазе. Я разумею, што гэта ненармальна, но яны скажуць, а чаму ты тады там... Ну, яны так і кажуць. США таксама нападаюць. Вось як зрабіць так, каб яны зразумелі, што гэта не окей. А чаму ты лічыш, што яны думаюць, што гэта окей? Чаму ты думаеш, што яны думаюць, што гэта окей? Тому што вайна працягваецца 3 гады, і як бы вайна ўсім людзям працягваецца окей. 3 гады, таму што гэта прыказы. Таму што войска не скажа, Ну, калі людзі называюць майкі Z, гэта ніхто ім не загадвае надзяваць. Ну, гэта глупыя Машыны налепліваць, так? Тое ж самае ў Беларусі людзі катаюцца, нават моладзь катаецца з чырвона-зялёнымі сцягамі. Ну, такога вельмі мала. Ну, шмат менш, чым з Ведаеш чаму? падтрымкі ў Таму Расіі. што няма такой моцнай прапаганды. У інтэрнэце няма такой моцнай прапагандзе на ТВ, таму што беларускае ТВ не глядзяць. А у Расіі, ну, ты чытала гэты матэрыял, цікавы быў, пра тое, чаму беларуская прапаганда не здолела, чаму яе не атрымалася. Таму што яны інтэрнэтам не займаліся. То бок беларусы не жылі ў нейкай дзяржаўнай інфармацыйнай прасторы, у адрозненне ад расіян. Але проста выглядае, што няма будучыні, няма перспектывы ў гэтым, што Пуцін пакуль сам не памрэ, і замест яго раптам з ніадкуль прыйдзе новы дэмакратычны лідар, які не можа з'явіцца ў такой сітуацыі, то нічога не памяняецца, таму што тэлебачанне ніхто не выключыць. Людзі самі не пачнуць цікавіцца з таго, што я разумею. Тэлебачанне не будзе працаваць пасля смерці Пуціна, так як яно працуе зараз. Это першае. А другое, мне здаецца, што мы не можам... Ніводны чалавек не чакае змен вось так. То есть ты кажаш, гэта не чакаецца, што штосьці зменіцца, так? Але мне здаецца, і ў 17-м годзе не чакалі нічога. Раней, у 16-м годзе не чакалі, што вось так зменіцца ўсё, што праз 3 гады гэта будзе камуністычная краіна. Ніхто гэта не чакаў. Ленін нават не чакаў гэта. Пра што тут можна казаць? Я не ведаю, што там будзе, мне цікава. Я ўжо проста гляджу, нават не гляджу навіны, я проста чакаю навіны, што там адбудзецца як серыял, таму што, паўплываць на гэта. Бліц. Топ-3 самых смешных беларусаў, якія не займаюцца гумаром. Я не так шмат ведаю беларусаў, якія не займаюцца гумаром. Хай будзе Саша Філіпенка. Саша Філіпенка смешны з гумаром. Ён нават заўсёды кажа, што гумарысты не смешныя, толькі ён смешны. Найлепшыя беларускія гумарысты. Таксама можна топ-3. Менавіта Слава, менавіта Павел Крывец. Ведаеш яго? Паша Крывец. Хай будзе вось 2. Твоя самая смелая палітычная заява? Я ей. Тлумач. Есть такая палітычная заява.
Грошы ці прызнанне, што важней? Ох, блин, на прызнанне шмат што не зробіш. На жаль. На жаль, ну, мне здаецца, у мяне прызнанне ёсць. Але людзі нават хадзіць хочуць на грошы. Разумееш, так атрымалася, што вось, ну, ты заўважыла, што зараз людзі ў інтэрнэце становяцца паспяховымі, калі паказваюць грошы. Увогуле тупа паказваюць грошы. Вось так, паказваюць грошы ў кадр, і ў іх мільёны праглядаў. Ты разумееш, наколькі людзям, ну, варта глядзець увогуле на грошы. Нават калі ты не проста грошы паказваеш, ім хочацца, каб ты паказваў усім сваім выглядам, што ты Баленсіяга. Разумееш? Таму, ну, я ненавіджу грошы, але прызнанне без грошай таксама гэта жудасна. Твой галоўны прынцып па жыцці? Рухацца. Самая вялікая памылка? Я не навучыўся быць у стасунках. Усе мае стасункі гэта, ну, з майго боку, гэта памылкі. З майго боку. Доўгатэрміновых? Ну, так, увогуле, там, тое, як я... Мне нават смешна гэта ўсё. Памылкі з майго боку, толькі з майго. Гэта мая на ўвазе. Самая нясмешная сітуацыя ў тваім жыцці? Мне не спадабалася, калі я ехаў з Мінску на Маскву, і там мы лясамі ездзілі. І я заснуў, а праснуўся ўжо ў пскоўскім аддзяленні па мяжоўніке. Яны там пратаколы складалі на нас ужо. Было не вельмі прыемна. А ты нават не ведаў, за што? Не, я ведаў, што там за тое, што там мяжу, там каранавірус, мяжа была зачынена. А самая вясёлая гісторыя, якая здарылася з табой у жыцці? Ну, тое, што я ў эміграцыі. Вось гэта для мяне самае вясёлае, гэта тое, што я ніколі не хацеў, не жадаў у Еўропу. Я ніколі не хацеў, я не быў тым беларусам, які «О, Еўропа». Я не быў тым беларусам, які «О, ЗША». Я хацеў быць у сваёй прасторы. Але так атрымалася, што я, ну, з'ехаў, так атрымалася. А пасля мяне яшчэ не пусцілі ў Грузію, я не збіраўся адтуль з'язджаць. І вось я у Еўропе, куды, ну, адрозненне ад шматлікіх людзей, я не жадаў прыязджаць. Дзе б ты хацеў жыць? Любой кропцы свету. А ў любой? З сябрамі. З сябрамі і роднымі, і ўсё. У Беларусі ты сутыкаўся з тым, што ты не беларус, і да цябе нейкае спецыфічнае стаўленне? Ну, такое ёсць у Беларусі. 100% ёсць. Нават я дзесьці гісторыю расказваў, што вось я, напрыклад, з новым мячом прыйшоў, мне тата падарыў мяч. Я прыйшоў у школу, і там старэйшы за мяне спытаў, можна я пагуляю ў мяч. І я сказаў «не». І ён сказаў, вось за гэта вас хачэй ненавідзець. І гэта, ну, проста смешная сітуацыя, дурацкая. Але, ну, такое ёсць. Да іншасці заўсёды ва ўсіх краінах глядзяць з жахам, не ведаюць, што гэта, дзе гэта. Толькі з-за таго, што не ведаюць. Толькі з-за таго, што для кагосьці гэта штосьці новае. Ну, дынамікі былі, ты не ведаеш? Не. У Беларусі дынамікі, ну, это фанаты Дынамо Мінск, якія нібы нацыкі, нібы такія супраць чагосьці. Але ў Беларусі гэта не вызначалася так яскрава, як у Расіі, ну, у Расіі нулявых я маю на ўвазе, таму што ў Беларусі не так шмат людзей з Каўказа было. І таму гэта не адчувалася так моцна. Але гэта ёсць. Ну, не будзем, ну, то бок, не трэба там лічыць, што беларусы гэта толькі там добрыя людзі. Зразумела, што жах да іншасці ёсць і там. Гэта зразумела. Нават ты можаш заўважыць, што мігранты-мусульмане вельмі раздражняюць нашых там славянскіх мігрантаў у Еўропе. І ты думаеш, блин, ты такі ж самы мігрант тут, як і гэты мігрант-мусульманин. Давай-ка супакойся. Разумееш, пра што я кажу? Разумею. Таму не пытай, калі ласка, пра тое, ці ёсць у беларусаў вось гэтае штосьці там. Ёсць. Толькі славяне, толькі славянскія лібералы моцна падтрымліваюць Ізраіль. Ведаеш чаму? Таму што вось гэта унутраная ісламафобія, нягледзячы на тое, што пытанне там не пра рэлігію, толькі вось
яны ўсё толькі праз іслам глядзяць там, разумееш? Для іх пагроза, што вось гэта дзікарі, а вось гэта Ізраіль, яны за святло. Я тут не кажу пра сваю пазіцыю, я просто тебе кажу, што тое, што я заўважыў. Цябе чамусьці многія лічаць русафобам. За жарты пра Расію, цябе выгналі з Расіі за жарты пра расейцаў. Мяне лічаць расейцаў. русафобам тыя, хто мяне ведаюць толькі як русафоба. Ну, маецца на ўвазе, што толькі тыя, хто мяне ведаюць як чалавека з гэтай навіны пра матрас, і ўсё. То бок людзі, якія мяне ведаюць, ну, крыху больш, яны разумеюць, што я не русафоб. Ці шмат прилетала табе, не знаю, хейту, крытыкі за жарты пра рускіх? У меня были дни, калі кожны дзень 1000 паведамленняў, што мяне трэба забіць і так далей. Это... Тут... А што ты з гэтым рабіў увогуле? Я не ведаю. Просто прасцей, можа быць, выдаліцца з інтэрнэта было, чым усё гэта чытаць. Я амаль усё прачытаў. Я шмат чытаў. Ну, добра, не, я чытаў спачатку, а пасля зразумеў, што гэта ўжо мне паўплывае на маё становішча, унутраны стан. Я перастаў чытаць. Але і страшна не было. А ты адказваў гэтым людзям? Страшна было, я пра другое кажу. Я не думаў, што мяне там заб'юць ці штосьці, таму што, ну, калі бы гэта хацеў хтосьці зрабіць, зрабілі б і не пісалі бы. Таму вось я штось разумеў, адчуваў, што не можа быць так. Ты адказваў штосьці гэтым людзям? У мяне было некалькі тэлефонных размоваў з людзьмі гэтымі. Раскажы пра іх. На самой справе усе гэтыя размовы скончыліся тым, што мы смяяліся там. Ну, я тады зразумеў, што людзі на гэта ўсё вядуцца толькі таму, што ім у жыцці складана. Вось яны ўбачылі, прачыталі такі і адразу ўзялі гэтую эмоцыю, ненавісць. А калі ты з імі размаўляеш па-чалавечы, у іх адразу дысананс. Таму што цябе малявалі як нейкага там, ну, монстра, які так ненавідзіць і так далей. А тут ён з табой па тэлефону размаўляе, і ўсё добра. А за што цябе білі на прыпынку аўтобусным? Гэта заказаў тип адзін за грошы, 50 000 рублёў. І гэтыя типы за мной ішлі. А мы іх заўважылі, а я пусцілі наперад, а пасля, типа, на прыпынку яны ўсё ж захаваліся дзесьці і напалі. Ну вось, як ты сказала, што яны зрабілі на прыпынку? Білі цябе? Так, білі ў галаву, ну, таму што я не мог павярнуцца. То бок яны са спіны гэта рабілі. І я калі павярнуўся, яны ўжо не білі. І яны проста такі прасі прабачэння на відэа. Ну, у іх такая была задача, што яны павінны атрымаць відэа, дзе я прашу прабачэння. За межы гэтай гісторыі адзін з пакрыўджаных замовіў іх цябе правучыць. Это ўсё з матрасамі звязана? Так, я б сказаў, што гэта за тип, які заказаў, але не буду, хай у яго не будзе праблемаў. Але ты ведаеш яго? Конечно, і гэта вядомы чалавек. А навошта яму гэта трэба было? Ну, тому што, конкретна з табой? Ну, таму што, не конкретна са мной, як навошта? Гэта палітыка, ён так зарабляе ачкі. А з якой сферы, палітык ці комік, ці што? Ну, можна сказаць, што палітык, можна сказаць. Ну, не будзем удакладняць, хто ведае, той ведае, хто это. Я павінен сказаць, што я не прасіў прабачэння на відэа. А як ты выйшаў з той сітуацыі? Я просто сказаў, што я не буду, я ім такі... Ну, ладно. Ну, так. Ну, таму што яны баяліся, ну, я-то не баяўся гэта, ну, што будзе? Типа, гэтыя хлопцы, яны баяліся больш за ўсё тое, што яны рабілі. Яны баяліся, што іх паліцыя прыпыніць. Яны баяліся, што у мяне нейкія людзі з дыяспары зараз прыйдуць, што-небудзь зробяць. Яны вельмі баяцца. Рускія нібы нацыкі, яны вельмі баяцца гэтага ўсяго. Самі, больш. Больш за тых, хто, ну, пакутнічае ад іх. Ты не пісаў на іх заяву? Не, ну што, у іх жыццё дакладна недобрае. Мабыць, яны ўвогуле там ужо загінулі на вайне. То бок гэта такія не самыя... Ну, гэта не... Ну, зразумела было, што гэта не з добрага жыцця яны гэтым займаюцца. А як гэта ўвогуле гісторыя на цябе паўплывала? Ты перасэнсаваў свае жарты? Ці перастаў жартаваць з нейкіх нацыянальных асаблівасцяў?
ці гісторыі? Не, дагэтуль я жартую на гэтыя тэмы, на розныя тэмы. Ну, не пра Расію, тому што я не ў Расіі, не пра рускіх, потому што я не ў Расіі зноў жа. Але на нацыянальныя, мігранцкія тэмы, я на рэлігіёзныя, сексісцкія тэмы я разважаю. Просто там жартую. У цябе ёсць нейкія стопы ці межы? Што дазволена, што не? У мяне галоўнае, каб я разумеў, які сэнс я ўкладваю ў гэта. У мяне сэнс правакацыйны, але мне падабаецца жартаваць так, каб хтосьці скажа, блин, так нельга. Я скажу, а чаму нельга? Я растлумачу, чаму можна. Дзякуй табе за размову. Дзякуй. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Ёсць чым падзяліцца, пішыце ўсё ў каментарах. Мы будзем чытаць і адказваць. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя гутаркі ток. Мы выходзім раз на 2 тыдні па нядзелях, таму можаце ўключыць званочак, каб не прапусціць новую размову. І дзякуй, што вы з намі.